Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Спявайце Пану новую песню, бо Ён учыніў цуды. Перад вачыма язычнікаў аб'явіў сваю справядлівасць. Алілуя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Божы провід дазваляе нам перажываць ужо пятую Велікодную нядзелю, каб прасіць Божай ласкі, нястомна над сваім жыццём, над жыццём сваіх родных, блізкіх, знаёмых, каб нястомна аднаўляцца ў веры, надзеі, любові, каб нястомна ісці, крочыць шляхам збаўлення. Таму цяпер перапросім Пана Бога за нашы грахі і слабасці, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Вызнаем нашы грахі. Другая форма акту пакаяння. Змілуйся над намі, Пане. Бо зграшылі мы супраць Цябе. Акажы нам, Пане, Тваю міласэрнасць. І дай нам Тваё збаўленне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, А на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару Нябесны, Божа Ойча Усемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны вечны Божа, нястомна ўмацняй у нас дзеянне пасхальнага сакраманту, каб тыя, каго Ты адрадзіў у святым хросце, з дапамогаю Тваёй ласкі, прынеслі багаты плён добрых учынкаў і дасягнулі радасці жыцця вечнага. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні колькасць вучняў павялічылася. Эліністы пачалі наракаць на габрэяў, што яны забываюць пра іхніх удоў у штодзённым служэнні. Тады 12 склікалі ўсіх вучняў і сказалі: «Нягожа, каб мы занядбалі Слова Божае і служылі пры сталах. Таму, браты, выберыце з вашага ліку сем мужоў добрай славы, поўных духа і мудрасці, якім даручым гэтае служэнне. А мы ўвесь час будзем трываць у малітве і служэнні слова». Спадабалася гэтая мова ўсёй грамадзе, і абралі Стэфана, мужа, поўнага веры і Духа Святога, і Філіпа, і Прохара, і Міканора, і Тымона, і Пармена, і Мікалая, празеліта з Антыёхіі, якіх паставілі перад апосталамі. Яны, памаліўшыся, усклалі на іх рукі. А Слова Божае пашыралася, і значна павялічвалася колькасць вучняў у Ерузалеме, і шмат святароў прыняло веру. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі. Радуйцеся Пану, справядлівыя, праведным належыць хваліць Яго. Слаўце Пана на гуслях, грайце Яму на дзесяціструннай арфе. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі. Праўдзівае слова Пана, і ўсе ўчынкі Ягоныя верныя. Ён любіць справядлівасць і правасуддзе. Міласцю Пана поўніцца зямля. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі. Вось вока Пана над тымі, хто Яго баіцца, над тымі, хто спадзяецца на Яго міласэрнасць, каб Ён душу іх уратаваў ад смерці і пакарміў іх, і накарміў іх у час голаду. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі. Чытанне першага паслання святога апостала Пятра. Умілаваныя, прыступаючы да Пана, жывога каменя, адкінутага людзьмі, але выбранага Богам, каштоўнага, і вы самі, як жывыя камяні, будуйцеся ў дом духоўны, святарства святое, каб прыносіць духоўныя ахвяры, прыемныя Богу праз Езуса Хрыста. Бо сказана ў Пісанні: «Вось я кладу на Сіёне камень краевугольны, выбраны, каштоўны, і хто верыць у яго, не асароміцца». Таму для вас, веруючых, ён каштоўнасць, а для няверуючых камень, які адкінулі будаўнікі. Ён стаў галавою вугла, каменем спатыкнення і скалой спакусы. Яны спатыкаюцца аб яго, бо не пакараюцца слову, дзеля гэтага яны і прызначаны. Вы ж выбраны род, каралеўскае святарства, народ святы, люд, узяты Богам ва ўласнасць, каб абвяшчаць цноты таго, хто паклікаў вас з цемры ў цудоўнае святло сваё. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, Алілуя. Ніхто не прыходзіць да Айца інакш, як толькі праз мяне. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Няхай не трывожыцца сэрца ваша. Верце ў Бога і ў Мяне верце. У доме Айца майго шмат святліц. А калі б так не было, ці сказаў бы я вам, што іду падрыхтаваць месца для вас? І калі пайду і падрыхтую вам месца, прыйду зноў і забяру вас да сябе, каб і вы былі там, дзе я. А дарогу, куды я іду, вы ведаеце». Кажа яму Тамаш: «Пане, не ведаем, куды ідзеш. Як жа можам ведаць дарогу?» Езус сказаў яму: «Я дарога і праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да Айца інакш, як толькі праз Мяне. Калі б вы ведалі Мяне, ведалі б і Айца Майго. І адгэтуль ужо Яго ведаеце і бачылі». Філіп кажа яму: «Пане, пакажы нам Айца, і хопіць нам». Адказаў яму Езус: «Філіп, столькі часу я з вамі, а ты не ведаеш Мяне. Хто Мяне бачыў, бачыў і Айца. То чаму ты кажаш: „Пакажы нам Айца“? Ці ж ты не верыш, што я ў Айцу і Айцец ува мне? Словы, што я кажу вам, я не ад сябе кажу, але Айцец, які ўва мне, Ён чыніць справы свае. Верце мне, што я ў Айцу, і Айцец ува мне. А калі не, то верце дзеля саміх учынкаў. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у Мяне, будзе рабіць учынкі, якія я раблю. І большыя за іх зробіць, бо я іду да Айца майго». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы святога Евангелля знімуць грахі. Апостал Пётр сёння ў другім чытанні, якое мы з вамі пачулі, заклікае нас да вельмі такой важнай рэчы, параўноўвае нас да жывых камянёў і кажа, прыступаючы да Пана, жывога каменя, адкінутага людзьмі, але выбранага Богам, каштоўнага, і вы самі, як жывыя камяні, будуйцеся ў дом духоўны. Конечно, тут пані Аліна у нас такая больш спецыялістам, да, будоўлі з'яўляецца, ну, вот, строительство. Але, ну, я таксама ў нейкім сэнсе ўжо, так, шчыра кажучы, нейкі вопыт ёсць трошкі. І калі так паглядзець, дарагія, я думаю, што так ці інакш, кожны з нас у сваім жыцці альбо яшчэ сустрэнецца з будоўляй, альбо сустракаўся, і мы ведаем, што саветчыкаў вельмі шмат. Калі выбіраць паміж тымі спецыялістамі, якія пачынаюць адразу сябе, ведаеце, кідаць такія, гнуць пальцы і казаць, якія яны крутыя спецыялісты, вельмі часта за гэтым нічога такога не ідзе. Бо, як кажуць, зганіць працу другого чалавека — гэта самае простае. Альбо бачыць касякі, заўважыць такія недасканаласці, гэта вельмі проста. Тое не так, гэта не так. Да? Бо не да гэтага заклікае нас Пётр. Каб мы бачылі там нейкія недасканаласці адзін аднаго, да? Але заклікае, каб мы будаваліся. І я думаю, што той, хто сустракаўся з будоўляй, напэўна, бачыў, што сам перажываў, што самае цяжкае — гэта менавіта тое, што не відаць. Бо там сцены, дах, там вокны, там гэтыя фасадныя працы, яны відавочныя, іх відаць. Да? Таксама, калі нават успомніце, як нават наш будынак гэты выглядаў у 14-м годзе, да? Як цяпер выглядае, ну, то, конечно, адрозніваецца, да? І гэта відавочна. Гэта знешне. А што ўнутры, гэта ўжо залежыць ад нас. Тое, што не бачна, наколькі гэты моцны фундамент у нашым жыцці таксама. Гэта так, яго не відаць, але як жа важна, да? Бо калі будзе кепскі фундамент, усё разлезецца. І, дарагія, паглядзіце, Пётр запрашае, каб мы будаваліся нястомна, гэта значыць, каб мы нястомна над сабой працавалі. І гэта вельмі важна, асабліва калі мы перажываем, конечно, святую імшу, Эўхарыстыю, якая з'яўляецца дарам самого Господа. Сам Ісус Христос даў нам гэты дар ахвяры святой імшы. Зададзім сабе сёння пытанне, ці, удзельнічаючы ў кожнай святой імшы, я памятаю аб тым, ці я прыходжу з такім настаўленнем, што гэта першая і апошняя святая імша, якая можа быць у маім жыцці. Бо, дарэчы, ну, да гэтага заклікае нас таксама Касцёл Божы. Так, нам здаецца часам, што паўтараецца адно і тое ж, да? Але насамрэч не адно і тое ж. Кожны раз, калі Христос прыходзіць, прыходзіць першы і апошні раз. Прыходзіць, каб быць з намі. Прыходзіць і прыходзіць як бы менавіта тое, што мы сёння пачулі ў Евангеліі, як дарога, праўда і жыццё. Прыходзіць, каб паказаць нам шлях. Прыходзіць, каб адарыць нас праўдай. Прыходзіць, каб даць нам жыццё. Ці карыстаюся з гэтай магчымасці? Ці чэрпаю Божай ласкі са святой імшы? Ці прашу аб тым, каб Христос мяне ўзбагаціў? Ці я пасля кожнай святой імшы выходжу узбагачаным? Ці, наадварот, застаюся, можа, галодным, а можа, наадварот, нівогуле не адчуваю таго голаду, ну, то есть, пасяджу, нічога страшнага не здарыцца. На пачатку, у уступных абрадах сёння, святар маліўся і чаго прасіў Бога? Помните? Ну, гэта молитва, да, якая называется молитва дня. Помните? То есть на заканчэнне уступных абрадаў, да, калі вот спачатку мы прызнаёмся ў грахах нашых, да, потом ідуць заклікі «Пане, змілуйся над намі», пасля у нас гімн «Хвала на вышыне Богу», а пасля была молитва. Ну, святое месца, да? Была молитва, якую чытаў святар, і чаго я прасіў Бога? Помните? Ці не? Ці не надо? Там, звычайна так, усемагутны Божа, да? У тых, каго ты адрадзіў у пасхальным сакраменце. То есть гэта тых, ахрышчаных. Умацуй сваёй ласкай, каб яны прыносілі духоўныя плады, каб жыццё наше было плённым духоўнае, і таксама, каб яны дайшлі куды? Да валадарства нябеснага. Каб усё тое, што, каб мы помнілі, што ўсё тое духоўнае змаганне, духоўная барацьба, якую мы так ці інакш вядзём, ну, часам можам прайграваць у ёй, да? Але ўсё адно мы ёй змагаемся. Яна ёсць у нашым жыцці. Можа, невідавочна, яна ёсць. Каб гэта ўсё прывяло да валадарства нябеснага. І тады мы, як апостол Павел, зможам сапраўды сказаць, што я ў добрым бегу быў, выкарыстаў усё тое, што было ў маім жыцці, каб застацца верным Богу. І тады сапраўды Слова Божае будзе пашырацца, так як мы пачулі аб гэтым сёння ў кнізе з Дзеяў апосталаў, будзе пашырацца і будзе павялічвацца колькасць вучняў, гэта значыць, будзе павялічвацца Касцёл Божы, Касцёл Хрыстовы. Амінь. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана, Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос. Паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. З даверам да Айца Нябеснага ўзнясём нашы супольныя просьбы і малітвы. Молімся за святы Касцёл Хрыстовае цела, каб усе яго вызнаўцы імкнуліся да святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб іх душапастырскія ініцыятывы служылі на карысць усяму народу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб еднасці і згодзе паміж народамі, каб спакой, які дае нам Збавіцель, запанаваў у сэрцах усіх людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія празмерна клапоцяцца аб сваім дабрабыце, каб умелі згаджацца з Божай воляй. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якіх дакарае сумленне, каб знайшлі спакой у сакраменце пакаяння і паяднання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб удзел у святой Імшы паглыбляў нашу еднасць з Богам і людзьмі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты праз смерць і ўваскрасенне Свайго Сына заключыў запавет з чалавецтвам. Выслухай нашы малітвы і кіруй намі, каб нашы ўчынкі заўсёды былі згодныя з верай, якую мы вызнаём. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай веры віна, помнім Божым постаю Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, які стаім перад Табой, у духу пакоры са скрухаю сэрца нашай ахвяры, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобна. Злізні Пане віну маю, і з граху майго ачысці. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа, Ты праз цудоўны абмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго боства. Учыні, каб мы, Спазнаўшы Тваю праўду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Хрыстус быў ахвяраваны, як нашая Пасха, праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў ахвяры Старога Запавету і, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаў святаром, алтаром і ягнём ахвярным. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Міласцівы Ойча, пакорна просім і молім Цябе праз Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, каб прыняў і благаславіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую і беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы каталіцкі Касцёл. Будзь ласкавы адоўваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце, разам са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх, і пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе, за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за За надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, найперш з пашанаю ўспамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Сымона і Тадэвуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Карнэлія, Кіпрыяна, Лаўрэнція, Хрызагона, Яна і Паўла, Косму і Даміяна, і ўсіх святых Тваіх. Праз іх заслугі і малітвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй зямлі Тваёй. Захавай дні нашы ў Тваім спакоі, збаў нас ад вечнага суджэння і далучы да Тваіх выбраных, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення, асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас Целам і Крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні ў мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дазволеныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Трэцяя формула акламацыі пасля кансэкрацыі. Вялікая таямніца веры. Збаўца свету, збаў нас, бо благаславіш уваскрасенне Ты нас жыццё. Пане, мы слугі Твае і Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлёную муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ўнебаўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй, з Тваіх дароў шчадротаў, ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе, міласціва і спагадна, і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго, Авеля, ахвяру патрыярха нашага Абрагама і святую Ты беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізэдэк. Пакорна просім Цябе, усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае Цела і Кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у спакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам, Ігнацыем, Аляксандрам, Марцэлінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуай, Агатай, Луцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Хрыста, Пана нашага. Праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў маліцца Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё ўладарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў у мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Амэн. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Амэн. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Памолімся малітвай благаслаўлення. Хай будзе Бог праслаўлены, Хай будзе Бог праслаўлены, хай славіцца імя Яго святое, Хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса, Хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена Найдаражэйшая Кроў Езуса, Хай будзе праслаўлена Найдаражэйшая Кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у Найсвяцейшым Сакрамэнце, Хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у Найсвяцейшым Сакрамэнце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, Хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя, Хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя. Хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце. Хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце. Хай будзе ўшанавана поўнае хвалы яе ў неба ўзяцце. Хай будзе ўшанавана поўнае хвалы яе ў неба ўзяцце. Хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці. Хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці. Хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік. Хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Заспяваем нумар 45. Езу, сэрца Ты маё. Езу, сэрцы Ты маім, радасць збаўлення мне адкрыў, стаў для мяне крыніцай ласк. Будзь праслаўлены, Божа наш. Молімся. Просім Цябе, Божа, дапамажы міласціва Твайму народу, які Ты ўзмацніў найсвяцейшым сакрамантам, і ўчыні, каб ён, пакінуўшы старую грахоўнасць, перайшоў да новага жыцця ў цнотах. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Прысядзьце, калі ласка, некалькі аб'яў. Перажываем ужо пятую велікодную нядзелю. Расклад богаслужэння на бліжэйшыя дні будзе вельмі просты. У панядзелак, сераду, у пятніцу святая імша ў 18 гадзін, у аўторак, чацвер, суботу а 10 раніцы і ў нядзелю бліжэйшую, 17 мая, святая імша ў 8 і ў 16 гадзін. У літургіі на гэтым тыдні у сераду, 13 мая, успамін Маці Божай з Фацімы, у чацвер, 14 мая, свята святого Мацея, апостала, у суботу, 16 мая, успамін святого Андрэя Баболі. Месяц, які перажывае, месяц май, гэта месяц у каталіцкім касцёле, прысвечаны Маці Божай. Молімся пра заступніцтва Багародзіцы, літаніі Ларэтанскай, там таксама пасля аб'яў мы таксама памолімся гэтай малітвай, просячы асаблівым чынам апекі Маці Божай. У сераду, конечно ж, малітва перад іконай Маці Божай Бялыніцкай. Вялікі дзякуй за складзеныя ахвяраванні на мінулым тыдні, у мінулую нядзелю, якія прызначаюцца на працяг рамонтных прац у нашай парафіі. Калі дазволіце, гэтыя сродкі мы прызначым на закупку пяску. Ну і таксама там, калі што яшчэ застанецца, то, на жаль, яшчэ трэба збіраць народ. Ну, то есть, ну, што яшчэ трэба хіба две машыны пяску, таксама трэба гравію яшчэ купіць для таго, каб распачаць, ну, каб ужо быў матэрыял. Хаця я хачу звярнуцца да нашых буржуяў, ну, в смысле, да Федаровіча хачу звярнуцца. А за спрос не бить у нос. А можа, ўсё ж такі удасца. Такі вядома, што трэба пад'ехаць, ну, ну, папрасіць. І ён даволі жычлівы в этом плане, то есть я не сказал, что не могу вырабляць. З ім якраз ну, даволі, як бы так, такія адкрытыя карты. Там да другіх звярталіся то так, нешта не то і не то, ні рыба, ні мяса. Да? То есть, а ён там альбо не, альбо так, альбо не. То есть, хоць ён такі даволі строгі чалавек, але тым не менш даволі з дыялог, які ёсць магчымасць. Таксама прашу аб гэтым памаліцца, таксама, каб з Божай дапамогай мы, ну, у гэтым годзе хаця б вось каб эту плітку зрабілі, а можа, яшчэ штось удасца, мы хоць і наўрад ці, але тым не менш, ну, прынамсі, плітка — это таксама будзе вялікі крок, калі мы удасца нам гэта зрабіць. Сітуацыя, якая ёсць складаная з гэтай пандэміяй, яна, як самі ведаеце, напэўна, у Беларусі яна не паляпшаецца, наадварот, що становіцца яшчэ горш, насамрэч, і ўжо больш 20 тысяч, да, каля 22 тысяч, да? Каля 22 тысяч, здаецца, ўжо і цераз сотні памерлых, і, дарагія, таму прашу, сцеражыцеся, таксама трэба, заклікаю далучацца да малітвы, у 15 гадзін ёсць магчымасць далучацца вяночак да Божай міласэрнасці, таксама ў 20:30 ружанец святы. Таксама ўвогуле запрашаю карыстацца Радыё Марыя. Сапраўды вельмі добрая такая, я учора нават, ведаеце, паліваю сабе вечарам, уключыў сабе і малюся ружанцам зараз. Да? То есть, ну а чаму? І ўжо не так кепска. Дарэчы, у суботу, кожную суботу цяпер вечарам у 18:30, здаецца, ёсць трансляцыя з Бялыніч. Да, то есть кожную суботу там ёсць святая імша А дзе знайсці? на Радыё Марыя. На Радыё Марыя ну, праз мабільнік, то есть можна паслухаць і святую імшу, але таксама яшчэ далучыцца потом і ружанец не моліцца, выстаўленне Найсвяцейшага Сакраменту, малітва, ну, таму так духоўна яднацца з Бялыніцкім санктуарыем, які адраджаецца. Да? Таксама біскупы у сувязі з этой сітуацыяй таксама яшчэ да нас кіруюць звароты, калі я добра палічыў, то іх сёння два. Здаецца. Хіба два. Ну, то есть спачатку, я іх вообще чытаць не буду, але яны ёсць на Каталікбай, але перадусім біскупы просяць у 14 мая зрабіць, заклікаюць зрабіць такі асаблівы дзень малітвы, посту і ўчынку міласэрнасці у інтэнцыі выбаўлення ад пандэміі каронавірусу і перадолення яго наступстваў. Біскупы зрабілі, падтрымалі ініцыятыву папы Францішка, які запрашае усіх, всё чалавецтва маліцца ў гэтай інтэнцыі. І таксама біскупы запрашаюць, і мы гэта таксама зробім у чацвер, таксама будзем асаблівым чынам гэта маліцца, мы выберам, будзем у гэтай інтэнцыі звяртацца да Пана Бога. І таксама біскупы звяртаюць увагу да ўсіх, звяртаюцца з прапановаю ў шостую, гэта значыць наступную бліжэйшую нядзелю велікодную, 17 мая, альбо можна 18 мая, адзначыць юбілей стагоддзя з дня нараджэння святого Яна Паўла II і таксама памаліцца так, малітвамі падзякі Пану Богу за папу, які быў дадзены ў адпаведны час Божым трубідам. Молімся таксама, дарагія, за біскупа Антонія Дзям'янка, які знаходзіцца ў шпіталі. Цяпер яго перавялі ў Брэст. Гаворыць, што паляпшаецца здароўе, але каб вядома, што яшчэ да поўнага выздараўлення трэба яшчэ маліцца, каб Господь сапраўды вярнуў яму поўнае фізічнае і духоўнае здароўе. Таксама молімся за ксяндза Яна Сашня, якога обнаружили, ну, подтвердили, это значит, подтвердили, то, что обнаружили, подтвердили коронавирус, каб таксама здароўе яго вярталася. Вялікае дзякую за клопат аб чысціні капліцы на працягу мінулага тыдня і таксама за тую працу, якую мы ўжо зрабілі. Ну, я лічу, што мы зрабілі, да, то есть всё ж таки разам. Вось падрыхтавалі гэтыя кветнікі, цяпер засталося іх паліваць, каб яны выраслі і радавалі вока наша, а таксама тых, хто будзе праходзіць побач. Дзякую, дарагія, за наш супольныя малітвы. Цяпер памолімся літаніі да Маці Божай. Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Святая Марыя, Маліся за нас. Святая Богородица, Маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова. Маліся за нас. Маці Касцёла, Маліся за нас. Мать ласки Божией, Маліся за нас. Маці Прачыстая, маліся за нас. Маці беззаганная. Маліся за нас. Маці Непарушная, Маліся за нас. Мать невинная, Маліся за нас. Маці Наймілейшая, маліся за нас. Маці найцудоўнейшая. Маліся за нас. Маці Добрай Рады, Маліся за нас. Маці Стварыцеля. Маліся за нас. Мать Маці Збавіцеля. маліся за нас. Панна наймудрейшая, маліся за нас. Панна хвалы Богу, Маліся за нас. Панна праслаўленая, Маліся за нас. Панна Магутная, Маліся за нас. Панна ласкавая, маліся за нас. Панна верная, Маліся за нас. Люстра справядлівасці, Маліся за нас. Сталіца мудрасці, маліся за нас, Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, Маліся за нас. Святыня хвалебная, Маліся за нас. Святыня слаўнай пабожнасці, маліся за нас, Ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давіда, Маліся за нас. Вежа з косці слановай, Маліся за нас. Залаты доме, Маліся за нас. Каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, Маліся за нас. Зорка ранішняя, Маліся за нас. Аздараўленне хворых, Маліся за нас. Прытулак грэшных, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. Успамога хрысціянаў, Маліся за нас. Каралева анёлаў, Маліся за нас. Каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, Маліся за нас. Каралева апосталаў, Маліся за нас. Каралева мучанікаў, маліся за нас, Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева Пана, Маліся за нас. Каралева ўсіх святых, Маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, маліся за нас, Каралева ў неба ўзятая, маліся за нас. Каралева Ружанца Святога, Маліся за нас. Каралева сем'яў, Маліся за нас. Каралева супакою, Маліся за нас. Каралева Беларусі, Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Багародзіца. Каб сталі годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Дзевы Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Прыміце з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў спакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Папросім заступніцтва Маці Божай. Радуйся, Неба Уладарка, нумар 34. Радуйся, Неба Уладарка, бо той, каму ты ёсць маці, з мёртвых паўстаў згодна слова, а ты малі за нас Бога. Алілуя, Алілуя. Цешся і радуйся, Неба.